Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я яго вядоўца Наста Печанькова. У Беларусі вырастуць выдаткі на войска, сілавікоў і культуру. На нацыянальным прававым партале апублікавалі рэспубліканскі бюджэт краіны на 2025 год. Гэтак на нацыянальную абарону выдаткуюць больш за 4,5 мільярды рублёў. Гэта на траціну больш, чым летась. Буйную суму накіруюць на працу судовай сістэмы і сілавых структураў. Больш за 5 мільярдаў, што на 14% болей у параўнанні з мінулым годам. Вырастуць выдаткі на культуру, ахову здароўя, адукацыю. На рамонт дарогу з дзяржаўнай скарбонкі аддадуць амаль 3 мільярды, а вось на сферу ЖКХ выдаткі знізяць. Агулам жа бюджэт зноў атрымаўся дэфіцытны. Выдаткі перавышаюць даходы на больш, чым 4,5 мільярды рублёў. Мінэнерга патлумачыла прычыну адключэння другога энергаблока АЭС. У ведомстве запэўнілі, што сітуацыя штатная, а праца, што праводзіцца на станцыі, цалкам бяспечная. Другі энергаблок БелАЭС часова адключаны ад сеткі з-за спрацоўвання аднаго з датчыкаў. Рашэнне адключыць блок ад сеткі было прынятае для правядзення штатнай дыягностыкі працы датчыкаў сістэмаў забеспячэння. Пры гэтым паводле ведомства дыягностыка не ўплывае на працу станцыі і яе абсталяванне. Пра тое, што другі блок АЭС адключылі ад сетак, стала вядома з публікацыі выдання «Зеркала». Гэта журналістам пацвердзіў генеральны дырэктар станцыі. Тады магчымай прычынай адключэння АЭС журналісты называлі парушэнне герметычнасці канструкцыі, а на пачатку снежня ў планавы рамонт вывелі першы блок станцыі. Такім чынам БелАЭС не выпрацоўвае энергію больш за 2 тыдні. Пры гэтым узровень радыяцыі ў краіне застаецца ў норме. У Мінску затрымалі радыёвядоўцу і стендап-коміка Сцяпана Манкевіча. Мужчыну будуць судзіць паводле так званага народнага артыкулу. Працэс над Манкевічам пройдзе ў судзе Савецкага раёну сталіцы 26 снежня. Яму інкрымінуюць арганізацыю, падрыхтоўку дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, альбо актыўны ўдзел у іх. Шоумен працаваў на Радыус ФМ, а апошнія гады вёў вяселле і выступаў у стендап-камедыі. Расія нанесла ракетны удар па Украіне. У выніку атакі ёсць загінулыя і пацярпелыя. Абломкі ракеты ўпалі ў Галасеевскім, Саламенскім, Шаўчанскім і Дняпроўскім раёнах Кіеву. Прынамсі, адна жанчына загінула і 10 асобаў пацярпелі. Пашкоджаныя офісны будынак, аўтамабілі, дарожнае пакрыццё і цепламагістраль. У выніку без ацяплення засталіся больш за 600 жылых дамоў, 16 больніц і 30 установаў адукацыі. Выданне «Флагшток» адзначыла, што для ракетнага удару па Кіеве выкарысталі паветраную прастору Беларусі. Паводле звестак радыёлакацыйнага назірання украінскага боку, ракеты праляцелі над Гомельскім раёнам. Прайшло 5-6 паветраных цэляў такім маршрутам. Паводле папярэдняй інфармацыі, гэта былі ракеты «Іскандэр», якія запускаліся з Бранскай вобласці. Мінская «Дынама» прагуляла апошні матч у лізе канферэнцыяў. Яны саступілі грэцкай камандзе з лікам 0-4. Агулам жа «Дынама» прагуляла ў лізе канферэнцыі 5-6 матчаў. Гэтак мінская каманда зазнала паразы ад афінскага клубу «Панатынаікос», шатландскага «Гарту», фінскага «Хойко», польскай «Легіі» і дацкага «Кёбенгауну», а атрымала перамогу над «Ларнам» з паўночнай Ірландыі. У выніку Беларусь губіла магчымасць выйсці ў плэй-оф, а таксама скараціла колькасць клубаў, якія згуляюць ад Беларусі ў еўракубках у сезоне 2026-2027 з 4 до 3. З новага года ў Беларусі падымуць падатак для ўладальнікаў сабак. Гэта прадугледжана зменамі ў падатковым кодексе. Гэтак збор падымуць з амаль 12 рублёў до 13, а для ўладальнікаў патэнцыйна небяспечных пародаў з амаль 60 до 63. У гэтую катэгорыю ўваходзяць аўчаркі, чорны тэр'ер, ротвейлер, шарпей, бультэр'ер ды іншыя. Адмяніць падатак пастанавілі для людзей з інваліднасцю першай і другой групы. Падатак на першага сабаку цяпер не будуць спаганяць і з пенсіянераў, людзей з інваліднасцю трэцяй групы, шматдзетных сем'яў ці сем'яў з дзіцём з інваліднасцю. А вось за нявыплату збору можа быць штраф до 15 базовых велічыняў. У Бабруйскім раёне гарэла школа. Прычынай пажару магла стаць навагодняя гірлянда. Узгаранне ў будынку школы ў аграгарадку Цялуша адбылося ўначы. Яго заўважыў вартаўнік, паведаміў пра гэта дырэктару установы і самастойна пачаў тушыць пажар. Такім чынам, калі ратаўнікі прыбылі на месца, узгаранне ўжо зліквідавалі. Цяпер высвятляюцца прычыны пажару. Адна з версій – кароткае замыканне навагодняй гірлянды. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.